Як гэта забудзь? А так. Бацька я табе ці не бацька? Не бацька. Як не бацька? А, той паліцай сказаў, а ты і паверыў. Можа, ён праўду сказаў, калі ты так. Значыць, чуеш? Гад маму абразіў, цяпер і ты? Я не пагляджу, што ты. Ну, цяпер бачу, сын. Не ты сын. мне. І ты мне не бацька. А хто ж я тады? Здраднік. І падумаць толькі, хто? Мой бацька. Як жа мне цяпер таварышам у вочы глядзець? Як жа мне цяпер на вуліцу выйсці? Іншых-то хоць пад прымусам. Сілаю ставілі старасты, ты сам. Добраахвотна ты пры людзях, я і ледзь сораму не згарэў. Але ж не згарэў, цэлы застаўся. І гэта у той час, калі лепшыя людзі, яго ж сыны, жыцця не шкадуюць, кроў сваю праліваюць. Да апошняга дыхання схапіліся з ворагам, а ты у гэтую цяжкую хвіліну дапамагаеш не сынам сваім, а ворагу? Да якая ж кара павінна пасць на твою галаву? Бацюхны, камісар. Ну, чысты камісар. Я такіх толькі ў кіно бачыў. Чапай, жывы Чапай. А я і не ведаў, што жыву побач з такім героем. А ты яшчэ і насміхаешся, да? Ну, глядзі, стараста, чытай. Вось, бачыш, краіна наша, акрываўленая бацькаўшчына наша заве цябе на подзвігі. Бі ворага, бі немца, ратуй айчызну, ратуй сваю бацькаўшчыну, адгукніся стрэлам па ворагу. Вось, бачыў, я сёння ўсю ноч не спаў, 40 штук такіх перапісаў. Вось, чытай, смерць нямецкім захопнікам, а цяпер напішу іхным халуям. Тшы, тшы, вар'ят, чаго гарланіш? Ачмурэў, жыць табе надакучыла. Крыў Бог пачуе хто. А няхай чуюць. Няхай усе ведаюць, які сын у старасты. Дагэтуль прытоіўся, а цяпер не буду. Няхай усе ведаюць, што я ненавіджу фашыстаў, што яны мае заклятыя ворагі. Дурненькі ты, пачакай, малады яшчэ. А як мне жыць? Я змыў гэтую пляму з нашай сям'і. Я піянерам быў, я клятву даваў. Піянер, да барацьбы за дзела Леніна, Сталіна будзь гатоў. І я адказваў: заўсёды гатоў. А як гэта Ты ты, чуеш? А як гэта ты пляму змыеш? А я? А проста. Абвяжу сябе гранатамі. Вазьму жа дзве проціватанкавыя міны, агарну ўсё ў абоі і пайду да гэтага камісара і начальніка паліцыі. Падыду і рвану чаку, вось так. Мне канец. Але яны падохнуць, і не будзе ён хадзіць да нашай Надзейкі. І не будзе больш пляма на нашай сям'і. Сынок, сынок, пачакай, ты што, здурнеў? Зіна, Галя, Надзея, затрымайце яго, не пускайце яго. Развяжыце мяне, дзяржыце яго, пакуль маці не прыйшла. Зіна! Дзяржыце яго, пакуль маці не прыйшла. А то ён такі, і да бяды недалёка. Ну, дачушка, ну ты ж заўжды была такая ласкавая, добрая, далікатная. Ну, пашкадуй свайго бацьку. Мне жа рукі, ногі памлелі, дзеравяннымі сталі. Што ж ты натварыў? Што ж ты зрабіў? Нічога я яшчэ не натварыў, нічога я яшчэ не нарабіў. Дачушка, любая, ну развяжы. У цябе ж такая добрая душа. Ты за ўсіх маіх дзяцей была самая жаласлівая. Ну, пашкадуй, развяжы і выпусці. Помніш, он нядаўна верабейку ты прынесла са двара. Замёрз ён, закачанеў. Як ты на яго хукала, як мы дваіх на яго хукалі, пока ён не аджыў. Верабейку пашкадавала, а бацьку свайго роднага. Староста! А я же яшчэ тоже не быў старостам. Ну не быў, не быў. Ну які ж я староста? Толькі што прызначылі. Дачушка ты моя, Зінка моя, слязінка моя. Дачушка моя. Можа, няўжо ты забыла? Ты ж моя любіміца. Я ж заўсёды лепшую цукерачку табе, Прыгажэйшую хусціначку табе. А якое вяселле я табе справіў? Я нікому так не спрыяў, як табе. Маленькую яшчэ на кірмаш, на ярмарку вазіў. А завушнічкі, гэта ж я табе купіў. Мы самі пойдзем у пельку. Без іх удваіх пойдзем у пельку. Ух ты, ласкавая моя, хорошая моя, добрая моя, жалостливая моя, зорачка моя ясная, зінка моя, слязінка моя. Агароднік жа мой няшчасны, а ён яшчэ ўсё ў мяшку сядзіць і звязаны. Дочкі, дзе вы? А што ж гэта за дзеці, га? Так здзекавацца з бацькі роднага. Как вас халера пахапала? Ну і кармі іх, і гадуй, а яны потым воя. Дочкі, памажыце яму ўстаць. Вставай. Разатрыце яму ногі, памахайце, паківайце ім, калі ён сам не можа. Што з табой, тата? Ногі здранцвелі, яшчэ крышачку і каюк. А дурненькі ты, ці ж я цябе мала біла, ці ж я цябе яшчэ не навучыла. Што я пытаю? Што, маўчы і ўсё. А, то-то ж. А цярэшачка мой, а калабочак ты мой, можа, табе чарачку даць? Дай, Каб ты шоў хутчэй. Дай. Ну і вкусненького, может, солененького. Мама, ну как ты можешь? Ну ён жа здраднік, а? Ён здрадзіў радзіме. Радзіме? Ты вось што. Я цябе радзіла, я табе і радзіма. Ён А здрадзіў. ён ніякі мне не здраднік. Здрадзіў Ну ён што? савецкую власть. Ну, Староста я вам ці не староста? Я твая савецкая ўлада. А калі так, то кыш адсюль. Кыш, кыш, ідзіце, ідзіце, ідзіце. Бацьку трэба слухаць. Ну, як там было? Прыйшла я, пастукала, як ты сказаў. Ціха, ціха, ціха. Ён кінуў запор. Увайшла, гляжу, сакратар райкома, нага перавязаная. А ён спалохаўся за цябе. Адразу, што з ім? З кім, пытаю? З Калабком, кажа. Сядзіць, тлумачу, у мяшку. Расказала. Смяецца. Ідзі, кажа, выпускай. Ну, я і назад. Ах ты, гад паласаценькі, ад мяне таіўся. Выпускай, кажа, заданне тебе такое. Ну, рыла ты. Ну, цыц, і каб маўчок. А то ён у Зарачанскім пасёлку Сырадоеў усю сям'ю спаліў. У іх хаваўся наш партызан, камандзір. Ніхто апроч сваіх не ведаў. Значыць, сваім пахваліўся, прагаварыўся, і ўся сям'я загінула. Так што ведаеш, нікому, ні дзецям, нікому, а то ты мяне знаеш. А ну, заві дзяцей і дай загад, каб па валасінцы хадзілі. Ну ж, брат, і патрыёта выгадаваў. Самога прыдушылі бы за савецкую ўладу. На сабе адчуў. Дык ты правяраў, не верыў, дурань. Верыў, але ж не мог, не меў права. Канспірацыя, чула такое слова? Чула. Не павінен быў нікому, ні пры якіх макарах раскрываць гэтую тайну. Не мая гэтая тайна. Я клятву даваў, прысягу. Тайна ёсць тайна. А цяпер перад дзяцьмі выкручвайся сама. А ну, дзеці, ідзіце сюды. Дык вось, каб свайго бацьку шанавалі як трэба. І ва ўсім слухаліся яго, ягойнае слова закон. Чулі? Чулі. Чулі. А як жа? І каб ніякіх пытанняў, ясна? І ніякіх пытанняў, ясна? А Володька дзе? Ясна. А Валодзька дзе? Дзе сын? Няма яго. Пайшоў. Куды пайшоў? Не сказаў, хмуры пайшоў. Я сказаў не пускаць. Сказаў я ці не? Знайсці, дагнаць, вярнуць. Што з табой? Па вуліцы пайшоў. Туды, да школы. Вярніце! Сын, сын мой, Валодзька! Землица, словно.